znošu svoj pozir k nebiosi, ktož mne da pomôža. Pánu moja da pomoga bojom, milosrdný Boh. Всіх заблуканих шукає Бог, прагне ласкаво обнять, вылечить раны кривьей властных ран, нам вернуть життя. Буду счастливый я, милосердный я, потому что сами милосердность познают. Буду счастливый я, милосердный я, потому что сами милосердность познают. Буду счастливый я, милосердный я, потому что сами милосердность познают. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут з усіми вами. И с Духом Твоим. Дороженькі, прыходзім, каб досвед нашага тыдня, які мы пражылі, прынесці на гэты алтар. Усё добрае, усё можа не надта добрае, усё лёгкае і цяжкае складаем тут, каб Христос перамяніў гэта. Христос прыняў это на сябе і перамяніў у сваё цела, і тое, што нас забівае, стала нашай моцай, стала сілай праз Христа, праз моц ягонага крыжа. І сёння таксама молімся, памятаем, так, інтэнцыя, як звычайна, за парафію. Я малюся, каб Христос быў моцай кожнага з нас, каб даваў сілы ісці далей, усе патрэбныя ласкі, але молімся таксама за настаўнікаў, так, якія выконваюць вельмі нялёгкую працу ў сённяшнім дні, якія вельмі патрабуюць малітвы, таму што яны адказныя за будучае в якімсьці сэнсе, так, за будучае, за дзяцей, за падлеткаў і за ўсіх. Ну і таксама яшчэ брат Сергей да нас вярнуўся. Вось, і маю радасць, таксама маем радасць маліцца разам з ім, усе разам. Закончыў вучобу ў Італіі, цяпер будзе, напэўна, в Беларусі, можа, ў Маладзечні. 100% ўжо вядома. Так што памятаем у малітве пра ўсіх нас. Так. І на пачатку этой малітвы, каб яна была годная, перапросім Бога за ўсе тыя моманты, дзе мы сумняваліся ў ім, сумняваліся ў яго провідзе за ўсе нашы грахі. Сповідаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, што зграшыў я вельмі думкаю, словом, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшы заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, і адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами.
Після слов святера молимся, у хвилине тишины вспомним наши особистые интенции. Молимся. Усімагутний вічний Боже, Ти щодро даєш усім, хто Тебе просить, больш, чим яни заслуговують і жадають. Будь до нас милосердний і пробач нам грехи, які непокоїть наше сумління, а так само дай нам тое, об чим просить Тебе ми не одваживаемся. Праз Пана нашего Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живі і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Бытия. «И сказал Пан Бог, недобро, как человек был один, старору отповедную ему допомогу. Пан Бог учинил с земли усіх зверов полевых и усіх птушек небесных и привел их до Адама, как убачить, як он назове их. И як Адам назвал кожную живую истоту, таким и было ей имя. И назвал Адам именами своими усякую живелу, птушек небесных и усіх зверов полевых, але для человека не злашлося отповедной ему допомоги. Тады Пан Бог спаслал на Адама глибокий сон, и коли той заснул, вынул одно з ребров ягоных, а место тое закрыл телом. Потом з ребра узятого з Адама збудовал Пан Бог жанчину и привел ее до Адама, и сказал Адам: «Это кость от костей моих и тело от моего тела. И она будет названа жанчиной, бо от мужчины была взята. Тому покине мужчина батьку своего и мать свою, и прилепится до жонки своей, и станут стены одним телом». Это Слово Божие. Пан благословляє нас во все дні життя. Пан благословляє нас во все дні життя. Щасливий кожний, хто боїться Пана, хто ходить ягоними шляхами. Лен працы рук своих будешь споживать, будешь счастливый, добра тебе будет. Пан благословляє нас во все дни життя. Жонка твоя, як уродливая виноградная лоза, у стежках дому твоего. Сыны твои, як оливковые паростки, вокол стола твоего. Пан благословляє нас во все дни життя. Ось так буде благословлений чоловік, який боїться Пана. Нехай благословить тебе Пан Сиону, і убачиш добробит Єрусалима во все дні життя твоего, убачиш потомства сынов своих. Спокойно ты, Израилем, Пан благословляє нас во все дни життя.
Читання послання до Габреїв. Брати, ми бачимо Єсуса, який був малий менше ад анёлаў, увенчаний славою і пашаною, бо спознав смерть, каб з ласки Божої за всіх покаштувати смерть, бо належала, каб той, дзеля якого ўсё і праз якого ўсё, які привёў до славы многіх сыноў, учыніў дасканалым праз цярпенні правадыра збаўлення іхняга, бо і той, хто асвячае, і тыя, каго асвячаюць, усе ад адзінага. З гэтай прычыны ён не саромеецца называць іх братамі. Гэта Слово Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Коли мы любим один одного, то Бог живе у нас, и любовь ягоная у нас досконалая. Аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Тобі, Пане. У той час прыйшлі фарысеі да Езуса і, выпрабоўваючы яго, спыталіся, ці дазволена мужу разводзіцца з жонкаю. Ён сказаў ім у адказ: «Што наказаў вам Маісей?» Яны сказалі: «Маісей дазволіў пісаць разводны ліст і разводзіцца». А Езус сказаў ім у адказ: «Дзеля жорсткасці сэрца вашага ён напісаў вам гэтую запаведь, бо на пачатку стварэння Бог стварыў іх мужчынам і жанчынай. Таму пакіне мужчына бацьку свайго і маці сваю і злучыцца са сваёю жонкаю, і будуць двое адным целам. Так што яны ўжо не двое, але адно цела. Таму тое, што Бог злучыў, чалавек няхай не разлучае». У доме вучні зноў спыталіся ў яго пра гэта, і ён сказаў ім: «Хто развядзецца з жонкаю сваёю і ажэніцца з іншай, той чыніць распусту ў дачыненні да яе. І калі жонка развядзецца з мужам сваім і выйдзе за іншага, чыніць распусту». І прыносілі да Езуса дзяцей, каб ён дакранаўся да іх. Вучні ж дакаралі іх, а Езус, убачыўшы гэта, абурыўся і сказаў ім: «Дазвольце дзецям прыходзіць да мяне, не забараняйце ім, бо такім належыць валадарства Божае. Сапраўды кажу вам, хто не прыме валадарства Божага як дзіця, той не ўвойдзе ў яго». І, абдымаючы іх, ускладаў на іх рукі і благаслаўляў. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Даражэнькія, як часта нехта у нашым жыцці, або як часта мелі мы такія сітуацыі, што вось іншая асоба кажа сваё меркаванне і пытаецца, ці я згодны з ім, калі так, то чаму, калі не, то чаму. Так, здае, вось выказвае: я вось думаю так, ты за ці супраць. І на этой падставе часта пастаюць сваркі, часта паўстаюць бессэнсоўныя размовы, таму што калі ты згодны,
Ну добра, калі ты не згодны, то ўсё. Так, тут трэба даказаць, табе трэба пераканаць. І такія размовы часта могуць закончыцца словамі: ну, а ты дурны, ты і так нічого не зразумееш, ай ты наіўны, ай ты ўвогуле хворы на галаву, табе і так нічого не вытлумачыш, ты там дуб дубам, ну і таму падобнае. Чаму? Таму што у этой размове мы разумеем, што так сапраўды чалавек не хацеў ведаць наша меркаванне. Ён хацеў, каб было пацверджана яго меркаванне альбо яго пазіцыя, сваё я, так, тое, што я думаю. Ён хацеў то ўзмацніць, так? Ну а мы не далі яму для этого такой магчымасці. І цікава, што Езус на такое пытанне, бо пытанне, якое яму задалі сёння, так, пра развод, яно было таксама ў такой катэгорыі: ці згаджаешся, ці не згаджаешся? Кажы так альбо не. Езус якім чынам адказвае на такое пытанне, якім чынам адказвае ў такой сітуацыі? Езус пытаннем часта ў Евангеліях адказвае пытаннем. Што кажуць пра гэта іншыя? Што кажа пра гэта Маісей? І гэта вялікая здольнасць Бога, то што Бог нават як ведае адказ. Таксама і бацькі, паглядзіце, вельмі часта ведаюць адказ, але добры бацька не дасць гатовага адказу. Ён перш за ўсё, альбо добры настаўнік, таксама сёння спамінаем настаўнікаў, ён перш за ўсё ён стараецца зразумець, што гэты чалавек цяпер сёння жыве і чаму ён задае мне гэтае пытанне. Бо не заўсёды тое, што мы пытаемся, мы хочам атрымаць адказ на пытанне. Бывае так, што пытанне – это толькі тое, што нарадзілася, ну не знаю, сённяшняга дня. І Езус, Бог, увогуле мае такую здольнасць, што ён на пачатку глядзіць на чалавека і стараецца яго зразумець, што ён сёння перажыў, якая ягоная гісторыя, чаму ён задае пытанне, чаму гэта яго ўвогуле клапоціць. І увогуле мы, калі размаўляем пра ўцелаўленне, гэта таксама жаданне Бога пазнаць чалавека, хаця ён добра нас ведае, але не тое, што каб пазнаць, стацца часткай нас. Не толькі даць 10 наказанняў, 10 запаведзяў, але пражыць іх з намі. Як сказаць, Бог не дае вось штосьці нарабі і сам это пальцам не тыкае. Не, ён заўсёды з'яўляецца часткай нашай рэчаіснасці. Толькі што не ўваходзіць у грэх. І вось, тут ёсць две магчымасці. Калі мы стаім перад такім чалавекам, перад такім пытаннем, ёсць першая магчымасць яму спытаць: а чаму ты ў мяне ўвогуле пра гэта пытаешся? Альбо чаго ты ад мяне хочаш? І тады мы трошкі перанесем акцэнт самого пытання на інтэнцыю чалавека, што яго нутры. З другого боку, Езус жа, аднак, уваходзіць у гэтае пытанне, таму што тэма вельмі важная. Ведаеце, памятаеце, можа, такія месцы ў Бібліі, там, дзе фарысеі падыходзяць да Езуса і задаюць падобнае пытанне: ці хрост Яна быў ад людзей ці ад Бога? Езус што ім адказвае? Чакайце, я, можа, памыліўся, так? Это Езус у іх пытаецца, так? Это Езус іх пытаецца. Яны таксама, яны задалі яму пытанне, ён у іх пытаецца: ці хрост Яна ад людзей ці ад Бога? Яны яму не даюць адказ. Таму Езус, часамі, калі людзі прыходзяць да яго, каб ён іх аздаравіў, ён таксама пытаецца: чаго ты хочаш? Ну, вядома, што чалавек хворы, хоча аздараўлення, але Езус не проста задае пытанне, каб чалавек зразумеў сам, чаго ён сапраўды хоча, чаму ён пытаецца, чаго ён шукае. Ну і добра. Это вось наши такія спосабы ў адносінах, так? Магу дзве магчымасці з такімі людзьмі. Альбо пачаць яму задаваць пытанні, пытаннем адказваць на пытанні, і яго самога давесці да праўды, так рабіў Сакрат, ніколі не даваў гатову адказу, ці Арыстотэль. Альбо я ўваходжу ў гэтую гульню. І калі Езус уваходзіць у эту, так сказаць, гульню, то есть для яго важная тэма, ён хоча сапраўды даць адказ, ён пытаецца, што кажа пра гэта Маісей, што кажуць пра гэта іншыя. І пазней, Маісей – это фігура аўтарытыўная, ну, якая мела аўтарытэт, і пазней дае зразумець, што кажа пра гэта Бог. Так паступова Езус ад людзей пераходзіць да самого Бога, так, вядзе гэтымі пытаннямі. І тэма, пра якую размаўляюць на сённяшні дзень, яна вельмі дыскутаваная. Развод – это спосаб, это таксама тэма сексуальнай тоеснасці і адносін.
І вельмі шмат людзей на падставе этой тэмы сварацца, як мы казалі. Кажа, што адзін другога не разумеюць, бо сённяшнія сродкі інфармацыі не раз паказваюць нам такі спосаб мышлення, што сексуальнасць – это моя уласнасць, я раблю з ёй, што хачу. Это ўсё маё індывідуальнае. Так? Сёння часта кажацца аб тым пакалення індывідуалістаў. Всё для мяне, а я ні для кого. І увогуле, ну ладно, это уже отдельный прыклад. Калі Езус паказвае, уже ўваходзім на глыбокую ваду, нават мне в этой тэме цяжка, я чалавек не жанаты, так, што я могу на эту тэму сказаць, але можа сказаць Бог, і этим я могу падзяліцца. Калі Езус уваходзіць на эту тэму, перадусім ён паказвае, што Майсей, калі дазволіў, зноў жа не дазволіў, калі кажа пра ліст разводу, Майсей не даваў дазвол на разводзіцца. А так сапраўды, вось такі вядомы бібліст і святар Фернандо Армеліні кажа аб тым, што Майсей кажа аб небяспецы для жанчын, мужчыны, якія хацелі іх аддаліць. Што это азначае? Часта ў той час мужчына мог сказаць жанчыне «ідзі вон», а такая жанчына на той час не мела правоў, яе маглі ўкамінаваць, калі яна злучыцца з іншым мужчынам. І каб эту жанчыну аберагчы ад такіх сітуацый, бо мужчыны розныя бываюць, мы это добра ведаем, вельмі часта сустракаюцца неадказныя, альбо нават зласлівыя, якія маглі зрабіць так, што жанчыну пазней укамінуюць. Каб абараніць жанчыну, ён сказаў, вы, калі хочаце аддаліць жанчыну, дайце ей ліст, у якім вы пішаце, што яе адпускаеце, каб яна магла свабодна злучыцца з іншым чалавекам. То есть Майсей не дазваляе разводзіцца, ён абараняе жанчыну так сапраўды ў гэтым кантэксце. Каб мужчыны не выкарыстоўвалі свае сітуацыі. Бо эта сітуацыя якая? Это была сітуацыя культуры. Была культура на той час такая, што жанчына не мела правоў мачта. Правым я мужчына. Эта культура змянілася, але людзі вельмі часта адгукаюцца да гэтага тэксту, кажучы, о, ўжо ў той час Майсей дазволіў разводзіцца. Не. У той час быў зусім іншы кантэкст, і Майсей бараніў жанчыну. Бараніў таксама это сужанства. І пазней прафесар Фернандо Армеліні кажа, што, здаецца, прарок Єремія у сваім пророцтве піша аб тым, што Бог супраць гэтых разводаў. Няма дазволу Бога на развод. І сёння Езус сам дае чытанне, цытуе словы кнігі быцця, што ён і яна стануць адным целам. Это не трэба тлумачыць, але сёння чалавек дыскутуе, ну але чаму? Чаму так? Чаму я не магу рабіць з маім целам тое, што хачу? Цяпер вось это тое, што кажа Біблія, а мы цяпер паглядзім трошкі, што кажа таксама навука. Бо калі мы чуем, што наука і Бог не маюць нічого супольнага, таксама неправда. Напрыклад, даўно у 70-х годах уже былі зробленыя такія сацыялагічныя даследаванні з парамі, якія перад тым, як ажаніцца, мелі інтымнае жыццё, то есть мелі сексуальную сувязь. І чаму? Таму што маладыя сёння кажуць, слухайце, ажаніцца – это вельмі складаны крок. Это вельмі цяжка прысягнуць перад алтаром, што я не оставлю этого чалавека ніколі. І это правда. Яны кажуць, мы хочам паспрабаваць, мы хочам пажыць як муж і жонка, а тады мы ажэнімся. Выйдзем, урачыста зробім гэты шлюб, прысягу. І яны думаюць, што это жыццё супольна, типа играемся в мужа и жену, живем разом, что это подобно до семейного жыцця. Але психологи кажуць, што не. Таму што ёсць адно но, яны не маюць на сабе таго цяжару псіхалагічнага, што яны не могуць выйсці за дзверы і закрыць. Яны жывуць у камфорце, што мне з тым чалавекам не прыйдзецца ніколі жыць. Яны не маюць такога даўлення, што заўтра, паслязаўтра, праз год я буду жыць з тым чалавекам. Это, ведаеце, это як вось чалавек ходзіць на працу і мае кантракт на год, і ходзіць на працу і мае кантракт на ўсё жыццё. Две розныя рэчы, не? І он будзе ведаць, што праз год я буду, праз два, праз ўсё жыццё буду працаваць на этой працы, а я не хачу.
І вось псіхолагі, калі зрабілі это даследаванне, аказалася, што маладыя, которые перад шлюбам эксперыментавалі сабе, гулялі ў мужа і жонку, яны больш хвейныя, яны часцей распадаюцца, чым тыя, которые стрымаліся ад такого эксперименту. Это, статистики. Это люди были неверующие так само. То есть не справа про религийность тут. Справа просто, что лишь кажут, что это, которые больше экспериментовали, они больше хвейные и больше позднее расходятся и разводятся, нават пасля шлюба. Ці пасля заключения суженства у дзяржаўнага такого, светского. Это одна справа. Другая справа, есть такая вельмі прыгожая книжка «Суженства, муж и жонка», обидва трошки вучыліся псіхалогіі, трошки ўсяго, трошки ўласнага досведу, написали. Мужчына написал муж для хлопцаў, а жанчына, жонка для дзяўчын. И про эту книжку уведаць, многие из вас, можа, ведаюць. Для дзяўчын написали Беата и Мартин Мондры, поляки. Для дзяўчын Беата написала книжку «Хочу быть счастливой» на русской мове перакладзена. А для хлопцаў Мартин написал «Я могу победить». И они рассказывают, что досвід этой близкости, любови, интимности, и он настолько моцный на ўзроўні тела, там и гормоны, там и эмоции, там человек настолько моцно уваходит, что, як кажа Святое Писание, они становятся одно. И той досвід, который их адбыўся, он остается на ўсё жыццё. Яго не запомніць уже. Настолько моцна, асабліва жанчыны, якія маюць памяць эмацыянальную, попросту неверагодную. И поглядите, калі пазней этот человек, з якім адбыўся этот досвід, зменится, расстанутся, первая влюбленность, первое закаханне, а женится з іншым, выйдзе замуж, женится, было это слово, выйдзе замуж за іншага хлопца, она заўсёды будзе памятаць тую ситуацию. И пазней, калі прыйдуць моманты цяжкія, она кажа: «Не, тады было лепей». Это правда, тады было лепей, бо чалавек зусім інакш это переживаў, але это было біялагічнае, так, і оно уже ніколі не паўторыцца. Это одна справа. Другая справа, ксёндз Пётр Паўлюкевіч казаў аб тым, што вось гэтыя сужанствы, пары, якія эксперыментавалі, заўсёды баяліся чаго? Каб што народзіцца дзіця. Мы ж гуляемся, можа, это такое моцнае слово, так, я не хочу, конечно, асуджаць, але мы павінны зразумець, што это гульня у мужа і жонку, это не сапраўднае жыццё, як муж і жонка. Калі мы так вось гуляемся, то заўсёды ёсць страх, а вдруг будзе дзіцё, што тады? І пазней это мае за сабой наступствы іншых грахоў, контрацэпцыя, усе гэтыя сродкі, каб не зачаць дзіця, і ненатуральныя, як сказаць, ўсё это мы ведаем добра, не хочу тут выходзіць на эту тему. Усё для того, каб не зачаць дзіця. Это ўжо само па сабе з'яўляецца грахом в якімсьці сэнсе, калі это не натуральна. Таму што Езус кажа: «Хто прыме одно такое у імя маё, то мяне прымае». Вы откидываете самого Бога, але не в этом справа. Так вось это страх перад тым, як яны заключаць сужанства, а вдруг появится дзіцё. Психологи кажут, что кодируется у голове жанчыны, и пазней, калі яны уже аженяцца, этот страх будет присутнічаць. А можа, будет дзіцё, а я боюсь. Так? И уже нават калі сужанства, они уже чекают дзіцё, а дзіцё не нараджаецца. Потому что, знову же, у жанчыны эмоции настолько важные, что они могут заблоковать вот эту фертильность, то есть здольность до зачатия дзіця. И можем про это говорить долго, я не хочу выходить на эту тему, але справа ў тым, что уже больше за 2000 годов тому назад, больше можно сказать нават за 3000 годов назад, Бог дал зразумець, что калі мужчина и женщина злучаются, это злучение, они становятся одним телом, его уже не разорвать. Сегодня человек старается разрывать многое. Сегодня кажет: «Я живу для себя, мое тело для мяне, я народился сам для себя». Але так сапраўды. Астатняе пытанне я заканчиваю, уже и так долго кажу. Ці хтосьці з нас нарадзіўся з уласнай волі? Ёсць такі чалавек, хто сказаў: «Я наражусь сёння ў такой сям'і, я хочу сёння нарадзіцца». Ніхто з нас не рашаў, кім ён народзіцца, дзе ён народзіцца, як ён народзіцца і ці ён народзіцца ўвогуле. Жыццё — это дар. І это дар не для мяне самого. Мы з'яўляемся даром для наших бацькоў, для наших братоў і сясцёр,
для тых, хто нас акружае, наше жыццё, яно заўсёды ў адносінах да іншага. І астатняя рэч, псіхолагі, не псіхолагі, навукоўцы, дактары кажуць, што калі я станаўлюся сабой, калі чалавек оставим у джунглях, мы не станем собой, то есть мы не открыем наши здольности, мы не открыем то, кто мы есть, что мы думаем. А я вучуся быць сабой, гледзячы на іншага чалавека, заўсёды ў адносінах з іншым. Таму, браты і сёстры, даверым нашай сужанствы Богу, даверым таксама Богу падрыхтаванне маладых людзей да сужанства, бо это вельмі важна. Это вельмі цяжкі крок, жыць з адным чалавекам усё жыццё, это вельмі цяжка. І трэба маліцца за тым, каб маладыя, моладзь мела магчымасць падрыхтавацца і ведала жыццё сужанскае не з фільмаў, а з рэальнасці, такое, як оно ёсць. І маглі, калі яны скажуць это так перад алтаром, это будзе свядомае так, сапраўднае так, это будзе так трывалае. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў Бога, Айца Усемагутнього, Стварителя неба и земли, всякого важного и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего единородного, за Отца Божьего, перед всеми веками, Бога Святого, Бога соправного, Бога соправного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, ради якого все осталось, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и утеловился от Духа Святого, так само за нас, при Понтским Пилате, замученный и похованный, и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, садить праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померов, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворца, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророків, віру в єдиний святий католицький апостольський костел, єдиний кровь для відпущення грехов, і чекаю воскрешення померлих і життя вічного у вічнім світі. Праз Ісуса Христа, який праз свою крыжову ахвяру выслужыў нам годнасць дзяцей Божых, з даверам прадставім нашаму Айцу ў небе патрэбы касцёла і ўсяго свету. Молімся за святы касцёл, каб ён узрастаў у сведчанні еднасці і любові, да якіх яго паклікаў Езус Христус. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб ён даваў надзею пакрыўджаным і нёс святло веры ўсім людзям. Цябе просім. Молімся за дзяржаўных кіраўнікоў, каб яны умела праводзілі дзяржаўную палітыку дзеля дабрабыту ўсяго грамадства. Цябе просім. Молімся за сужанствы нашай парафіі, каб ахвяраваная ім сакраментальная ласка узмацняла іх і спрыяла адказнаму выкананню сямейных абавязкаў. Цябе просім. Молімся за жанчын, якія хочуць забіць зачатае ў іх жыццё, каб вера і любоў дапамагла ім супрацьстаяць граху. Цябе просім. Молімся за ўсіх настаўнікаў, каб, па прыкладу Хрыста настаўніка, выхоўвалі сваіх вучняў згодна з хрысціянскімі каштоўнасцямі. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб наш удзел у святой імшы з кожным разам прыносіў усё больш багаты плён. Цябе просім. Всемагутны Божа, Ты нам ніколі не адмаўляеш у сваёй дапамозе.
Учыні, каб мы заўсёды звярталіся да Цябе, як да нашага Айца з даверам. Праз Хрыста, Пана нашага. У кожнай святой мшы мы прыносім крыж сюды на алтар, яго давяраем Богу. Таму маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Пан Бог усемагутны. Просим Тебе, Боже, прими установленную Тобой самим ахвяру, освяти нас праз святые таямницы, у яких мы, Твои слуги, удельничаем, исполни у нас святую справу откупления, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Усносим до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Нам это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва
нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы: Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышине, благословленный Твой, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твое призывание. Вспоминаючи смерть і з мертвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і прастаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа.
Раз Христа з Христом і у Христі, Табі, Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учинил детьми Божьими, кому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, а избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от всего злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое володарство вперед, и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, одари нас супокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Я не варты, как ты вышел до меня, але скажи тонкий слово, и будет оздоровлена душа моя. Пан добрый для тых, хто на яго спадзяецца, да душы, якая шукае яго.
Корися перед ним, пред Господом твоим, а он поднимет тебе, даришь ты все отдай, как целком нас принял, то нам всего себе дает. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і приняси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і приняси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і приняси йому дар серця свого. Будь похваленный, будь прославленный, будь похваленный, будь прославленный, будь похваленный, будь прославленный, будь похваленный, будь прославленный, будь похваленный на небе, на земле будь прославленный. Будь похваленным святыни Твой, Иисус, прославленный Будь похваленный
Молимся. Усемогутный Боже, учини по делу гэтым сакраменте, натали голод и прагу наших душаў, и учини нас подобными до Христа, якога мы приняли, які живе и владарить на веки вечные. Калі ласка, яшчэ паслухаем аб'явы на наступны тыдзень. На пачатку, як заўсёды, хачу сказаць слова ўдзячнасці вам за вашу неабыякавасць, за ўсё тое, што робіце на карысць касцёла, нашага кляштара. Вялікая ўдзячнасць тым, хто на гэтым тыдні прабіраў у касцёле, вакол яго. Дзякуй таксама супольнасцям навукова-памінальнага шляху, якія учора зарганізаваліся самі, зрабілі такі спонтанны, можем сказаць, суботнік, такую таваку, і накололі дроў, таксама прыбралі лісты вакол касцёла. Дзякуй вам вялікі. Няхай кожнаму з вас адудзячыць за дабро, за ўсё тое, што робіце, святы наш отец Францішак. Дзякуй таксама хору, які і ўсім тым, хто ўдзельнічаў у урачыстасцях, звязаных са святым Францішкам, хто таксама арганізоўваў транзітус, гэтае спецыяльнае набажэнства. На гэтым тыдні мы адзначаем у панядзелак 7 кастрычніка успаміннай свяцейшай панны Марыі Ружанцовай, у суботу 12 кастрычніка ўспамін святога Серафіма з Монтагранара, капуцына. 7 кастрычніка свае імяніны будзе адзначаць брат Сергей, які нядаўна, можна сказаць, заўчора толькі прыбыў у нашу парафію, толькі недавно стаў д'яканам у горадзе Бары. І сёння афіцыйна распачынае служэнне ў нашай парафіі. Яго шчыра таксама сёння вітаем у нашай парафіяльнай супольнасці. Таксама 11 кастрычніка свае імяніны будзе адзначаць брат Александр, які апошні месяц тут нам шмат дапамагаў, служыў у нашай парафіі. І маліцца і віншаваць за нашых братоў з імянінамі зможам у наступную нядзелю падчас святой імшы о 18 гадзіне. І распачаўся гэты цудоўны месяц кастрычнік, які ў касцёле з'яўляецца месяцам, прысвечаным Маці Божай Ружанцовай малітве. У сувязі з гэтым на працягу ўсяго месяца кастрычніка перад вячэрняй святой імшой будзе штодзённа у 17:20 адбывацца ружанцовае набажэнства з выстаўленнем найсвяцейшага сакраменту. Нагадваем, што адарацыя ў чацвер пачынаецца з 16 гадзіны, ружанец для дзяцей у кожную суботу у 11:30. Запрашаем на гэты ружанец асабліва дзяцей, бацькоў на супольную малітву. Таксама набліжаецца месяц лістапад, месяц малітвы за нашых памерлых. Памятаем аб патрэбе добраўпарадкавання могілак нашых блізкіх. І, як заўсёды, з парафіі святога Юзефа тут традыцыйна будзем маліцца на наших могілках. І малітва на так званых могілках-парашках за памерлых адбудзецца ўжо ў суботу, 12 кастрычніка о 13 гадзіне. Як заўсёды гэта было разам з парафіяй святога Юзефа. На могілках у Вазаўцы будзе святая імша за памерлых, якая адбудзецца таксама ў суботу, але ўжо 26 кастрычніка о 13 гадзіне. У нашай краме ўжо ёсць магчымасць узяць карткі для запісу прозвішчаў нашых памерлых, за якіх будзем маліцца падчас ружанца, таксама падчас выпамінковых святых імшаў праз увесь лістапад. Захвочваем карыстацца з магчымасцяў паглыблення сваіх рэлігійных ведаў, якія існуюць у нашай парафіі. Менавіта запрашаем на катэхезы для дарослых. Асабліва запрашаем тых, якія ніколі альбо даўно не прыступалі да сакраментаў споведзі, эўхарыстыі, забыліся, як спавядацца, можа, хочуць паглыбіць гэтыя свае веды. І запісацца можна ў закрыстыя. Графік сустрэч будзе дастасаваны да колькасці і сітуацыі удзельнікаў. На першую сустрэчу запрашаем 13 кастрычніка у 19:15 у нашым класе вось тут унізе. Асобна для дарослых адбываюцца біблійныя сустрэчы для глыбейшага пазнання святога пісання.
І гэтыя заняткі будуць адбывацца ў першую і трэцюю нядзелю месяца, таксама у 19:15, пачынаюцца ад кастрычніка. Моладзь старэйшых класаў, студэнтаў запрашаем на сустрэчы моладзі. Першая адбудзецца ў пятніцу о 19 гадзіне у класе. І яшчэ одна такая таксама аб'ява, яна звязана з тым, што папа Францішак абвясціў ва ўсім касцёле дзень малітвы і посту у інтэнцыі міру ва ўсім свеце, які адбудзецца 7 кастрычніка, гэта заўтра. Калі ласка, таксама далучыцеся да гэтай акцыі усім касцёлам. Будзем маліцца і прасіць міру для гэтага свету, які так патрэбны. Ну і хіба збольшага гэта ўсе аб'явы. Таксама заўважылі, што ўжо на мінулым тыдні маем такую прыгожую браму цэнтральную, уваходную ў касцёл. І рамонт нашых сходаў падыходзіць ужо да завяршэння. Цэнтральны ўваход ужо адкрыты, можна ўваходзіць, як сёння заўважылі. Дзякую ўсім вялікі ахвярадаўцам, дзякую ўсім тым, хто прычыніўся да гэтай справы малітвай, грашовымі ахвяраваннямі, таксама падтрымкай. Усім жадаем настаўнікам Божага благаслаўлення ў гэты дзень, асабліва памятаем пра вас, што гэта таксама такое нялёгкае часамі справа, нялёгкае служэнне. А брата Александра просім о благаслаўленні ўсіх нас на гэты надыходзячы тыдзень. Пан з вами. И с духом твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, супроть спокусов и пастор злого духа.